Старэйшы сын Лукашэнкі на працягу доўгіх гадоў курыраваў усіх сілавікоў Беларусі і быў найбліжэйшым дарадцам свайму бацьку. Віктар ішоў за ім крок за крокам і дагэтуль разглядаецца сярод яго патэнцыйных пераемнікаў. У нашым сюжэце мы вам раскажам пра жыццёвы шлях Віктара Лукашэнкі і пра тое, як з гадамі сціплы вясковы хлопец ператварыўся ў ценявога мільянера і аматара дарагіх забаў. Даведаецеся вы пра яго вялікую сям'ю, іх падарожжа за чужы кошт і одну памылку, якая падобна каштавала Віктару вельмі дорага. Віктар Лукашэнка нарадзіўся ў лістападзе 1975 года ужо праз некалькі месяцаў пасля вяселля бацькоў. 21гадовы Александр Лукашэнка тады толькі скончыў магілёўскі пед і адправіўся служыць пагранічнікам у Брэст. А яго жонка Галіна, якая была на год маладзейшай, давучвалася ў тым жа універсітэце. Маленькі Віктар часта хварэў і першыя месяцы жыцця правёў у бальніцах. Дактары раілі Лукашэнкам пераехаць з вялікага горада ў вёску, што яны і зрабілі, перабраўшыся пад шклоў. Парады медыкаў дапамаглі, і Віктар адужаў, а ў 5 гадоў яго з'явіўся малодшы брат Дзіма. Александр Лукашэнка прызнаваўся, што ў маладосці больш увагі надаваў сваёй прафесійнай палітычнай кар'еры, а не сям'і. Пазней ён з непрыхаваным гонарам расказваў журналістам, што старэйшых дзяцей выхоўваў даволі жорстка. Я не сторонник того, чтобы наказывать детей. Виктору часто получал он от меня как старший. Младшего я вообще, ему 15-й год, я никогда его не наказывал. Он этого не заслуживал. А средний Дима, он уже видел, как Вите попадало. Он ровненько стоял рядом. Он уже не дергался. И не обижаюсь ни за старшего, ни за среднего, ни за младшего. Хотя разные были воспитания. У 1993 годзе 17гадовы Віктар Лукашэнка паступіў на факультэт міжнародных адносінаў БДУ. Гэта было самым прэстыжным месцам вучобы, куды бралі дзяцей эліты ці заможных беларусаў. З аднаго боку, бацька студэнта з вёскі пад Шкловам ужо быў заўважным дэпутатам Вярхоўнага Савета. Але Лукашэнка-малодшы вылучаўся сціплым адзеннем і простымі паводзінамі, а таксама моцным акцэнтам. Что самое интересное, что вот при всей этой загруженности, при всей этой работе все равно отец старается находить время для нас. И я скажу, что общается, разговариваем мы часто, где-то жизненные какие-то наставления, какая-то помощь где-то идет. Поэтому плохого я ничего не могу о нем сказать, только хорошее. Тым не менш, Віктар жыў не ў інтэрнаце, як іншыя студэнты, а з бацькам у гасцініцы. Калі ж Александра Лукашэнку абралі прэзідэнтам, то ягонага сына сталі вазіць на пары з рэзідэнцыі на белых «Жигулях», за якімі ехала чорная «Волга» з аховай. Да маці, якая адмовілася пераязджаць у Мінск, Віктар ездзіў прыкладна раз на месяц, каб дапамагчы з гародам. Стаўленне ў БДУ да Віктара таксама змянілася. Дэкан факультэта перадаваў яму запіскі для бацькі, а дзеці эліты набіваліся да вясковага хлопца у сябры. Сярод выкладчыкаў хадзіў жарт, што Лукашэнка вучыцца на 4, бо 5 ставіць сорамна, а 3 страшна. У жыцці галоўнага студэнта Беларусі даволі хутка стала куды менш сціпласці. Следам за бацькам ён захапіўся хакеем і стаў браць удзел у трэніроўках. Дзеля іх памочнік галоўнага трэнера зборнай Беларусі Михаил Захараў зганяў на каток прафесійных хакеістаў сваіх сяброў о 7 раніцы. Вот 11-й. И Витя где-то. Помню. Белый мальчик просто играет. Так и норовит батьку вмазать возле борта. Серьезно? Это у него самая желанная мечта. Лучше, чем шайбу забить. Адносіны дарослых прыяцеляў кіраўніка Беларусі і ягонага сына не абмяжоўваліся толькі хакейнай пляцоўкай, і з гэтым звязаная адна вельмі цьмяная гісторыя. 30 мая 1998 года сябры бацькі ўзялі Віктара на дыскатэку ў начны клуб «Макс Шоу», які знаходзіўся ў будынку кінатэатра «Кастрычнік». Гэтае месца мела неадназначную рэпутацыю і вабіла да сябе людзей з крымінальных колаў, а таксама дзяўчат лёгкіх паводзінаў. У той вечар тусоўка скончылася стрэламі. У жывот быў паранены той самы трэнер Захараў. Некаторыя газеты тады напісалі, што страляў з пісталета нібыта ніхто іншы, як 22гадовы Віктар Лукашэнка. Абвінавачанні супраць маладзёнаў з'юшылі ягонага бацьку. Тым больш па гарачых слядах нікога не затрымалі. Лукашэнка старэйшы даручыў МУЗ, КДБ і сваёй службе бяспекі расследаваць страляніну.
а спецназаўцаў з Алмаза узяць пад ахову параненага хакейнага спецыяліста і яго сям'ю. Пазней высветлілася, што ў той злашчасны вечар Михаил Захаров пасварыўся на дыскатэцы з крымінальным аўтарытэтам Александром Логінавым. Прадметам спрэчкі нібыта была адна з дзяўчат, якую той не падзяліў з кімсьці з кампаніі, набліжаных да Лукашэнкі. У выніку ў фае Логінаў дастаў пісталет і тройчы стрэліў, параніўшы трэнера і яго ахоўніка. Пакуль ім аказвалі дапамогу, аўтарытэт спакойна сышоў, а пасля таго, як узнеўся шум, уцёк з Беларусі. Затрымалі яго толькі ў 2002 у Расіі, і тое за іншае злачынства. На радзіме за выпадак на Макс-шоу Александр Логінаў атрымаў 13 гадоў турмы. А пасля дадалі яму яшчэ 4 за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Страляніна на дыскатэцы зарабіла адносіны Лукашэнкі старэйшага і Захарова яшчэ больш блізкімі. У наступныя гады апошняга тройчы прызначалі галоўным трэнерам нацыянальнай зборнай. Толькі пасля апошняга правалу ў 2021 стары сябра трапіў у апалу галоўнага аматара хакея ў Беларусі. Але вернемся ў канец 90-х. У тым жа 1998 годзе Віктор Лукашенка скончыў універсітэт і пачаў працу дыпламата. Ён стаў трэцім сакратаром аддзела Заходняй Еўропы ў Міністэрстве замежных спраў. Але ўжо праз лічаныя месяцы хлопца забралі ў армію, хаця той скончыў вайсковую кафедру і мог не служыць. У інтэрв'ю ён расказваў, што сам захацеў прайсці гэты шлях, бо лічыў службу ў войску абавязкам сапраўднага мужчыны. Некаторыя СМІ сцвярджалі, што Віктара служыць адправіў бацька, каб адвадзіць ад паходаў па клубах. Але ў адрозненне ад Лукашэнкі старэйшага, які служыў у Брэсце, сына прыстроілі ў пагранічны спецназ АСАМ, які месціўся ў Мінску. Раніцай сваякі займаліся спортам, а пасля Віктар ехаў аддаваць доўг радзіме. Тым не менш, сын Лукашэнкі не проста сядзеў у штабе, але таксама браў удзел у аперацыях супраць нелегальных мігрантаў і кантрабандыстаў і сядзеў у засадах. За гэта ён атрымаў ад бацькі медаль за адзнаку ў ахове дзяржаўнай мяжы. Аднак у інтэрв'ю Віктар сціпла адзначаў, што іншыя сослужыўцы за тое ж самае атрымалі больш каштоўныя ордэны. Мы друг друга настолько понимали, особенно когда ходили, с кем ходили на мероприятия определенные, то есть настолько не разговаривая, мы понимали друг друга с полуслова, особенно позже уже, когда год прослуживший, полужеста. Служба ў войску не пашкодзіла прыватнаму жыццю старэйшага сына Лукашэнкі. Усё ў тым жа 98 годзе ён ажаніўся з сяброўкай дзяцінства Ліліяй Сомавай. Яны абодва выраслі ў Рышкавічах пад Шкловам, жылі на адной вуліцы і нават хадзілі ў адзін дзіцячы садок. Перад вяселлем маладыя сустракаліся 5 гадоў, а ўжо праз паўгода пасля паходу ў ЗАГС у іх нарадзілася дачка Вікторыя, першая ўнучка Александра Лукашэнкі. Пасля дэмбеля Віктар на 2 гады вярнуўся ў Міністэрства замежных спраў на пасаду сакратара ў знаёмы ўжо аддзел Заходняй Еўропы. За гэты час ён паспеў з'ездзіць у Германію, Аўстрыю, Бельгію і іншыя краіны, але прызнаваўся, што паўсюль яго моцна цягнула дадому. Праз 2 гады працы ў міністэрстве дыпламатаў звычайна адпраўлялі ў замежныя пасольствы. Але тут Віктару перашкодзіў ягоны асаблівы статус сына кіраўніка дзяржавы. У выніку хлопец сышоў з МЗС у навукова-даследчы інстытут сродкаў аўтаматызацыі прадпрыемства «Агат». Па чутках, за гэтай непрыкметнай шыльдай сын Александра Лукашэнкі загадваў экспартам зброі. Гэта ўскосна пацвярджае і наступная прыступка ў кар'еры Віктара. У 29 гадоў бацька зрабіў яго асабістым памочнікам па нацыянальнай бяспецы. Прычым гэта супярэчыла законам дзяржаўнай службе, які забараняў кіраўнікам рабіць падначаленымі сваіх сваякоў. Але ж малады капітан-пагранічнік заняў генеральскую пасаду і, па сутнасці, падначаліў сабе усе сілавыя ведомствы ў краіне. Без яго не магло адбыцца ніводнае прызначэнне ў сілавым блоку. А неўзабаве Віктар падняўся яшчэ на прыступку вышэй. Бацька ўключыў яго і ў склад Рады бяспекі. З таго моманту СМІ загаварылі пра яго як пра пераемніка. Маўляў, пакуль сыну Лукашэнкі нельга быць прэзідэнтам па ўзросце, той будзе абрастаць мясам на іншай пасадзе. Але сам Віктар казаў, што такога шчасця для сябе не хоча. Сам Лукашэнка адзначаў, што ў ягонага старэйшага сына занадта мяккі матчын характар, а ў пераемніка ён будзе рыхтаваць самага малодшага. Пасля стане зразумела, што так Александр Лукашенка упершыню намякнуў на наяўнасць трэцяга сына Мікалая. Тым не менш, Віктор Лукашенка актыўна ўзяўся за рэфармаванне сілавога блоку. Былі ліквідаваныя 3 уплывовыя структуры:
Управленне па абароне дзяржаўнага строю і па барацьбе з карупцыяй у найвышэйшых эшалонах улады, якія дзейнічалі ў генпракуратуры, а таксама Дзяржаўны цэнтр бяспекі інфармацыі. Замест іх з'явіўся аператыўна-аналітычны цэнтр пры прэзідэнце. Арганізацыя, якая па сутнасці стала кантраляваць інтэрнэт. Першым кіраўніком ААЦ, які хутка назвалі галоўнай лукашэнкаўскай спецслужбай, стаў Валерый Вакульчык. Былы кіраўнік контрразведкі пагранічных войскаў і добры знаёмы Віктара Лукашэнкі. Іншыя яго знаёмыя па службе ў АСАМе таксама імкліва падняліся па кар'ернай лесвіцы. Так Ігар Рачкоўскі ў 39 гадоў стаў генерал-маёрам і ўзначаліў Дзяржпагранкамітэт. Вадзім Зайцаў узначаліў КДБ, а Сергей Шпягун стаў другім кіраўніком усё таго ж аператыўна-аналітычнага цэнтра. Валерыя Вакульчыка ж у 2011 годзе перавялі ў новаствораны следчы камітэт Беларусі, у які аб'ядналі следчыя падраздзяленні пракуратуры, міліцыі і дзяржкантролю. Беларускі СК стаў нечым кшталту амерыканскага ФБР. Таксама пры Віктара Лукашэнку ў асобную структуру вылучылі камітэт судовых экспертыз, а служба бяспекі прэзідэнта стала нашмат больш уплывовай спецслужбай, і выхадцы з яе пачалі атрымліваць дзяржаўныя пасады. Як пры гэтым эвалюцыянавалі погляды старэйшага сына Лукашэнкі, невядома. Ён вельмі рэдка даваў інтэрв'ю і амаль ніколі не выступаў публічна. Але брутальныя разгромы пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў і 2006 і 2010 гадоў адбываліся, калі Віктар Лукашенко адказваў за сілавы блок краіны. СМІ сцвярджалі, што найхутчэй за разгонамі мітынгаў стаяў той самы ААЦ. У студзені 2011-го старэйшыя сыны Лукашэнкі разам з бацькам трапілі пад санкцыі Еўрасаюза. Але пападанне ў еўрапейскі чорны спіс слаба паўплывала на жыццё Віктара. З гадамі ад ягонай вясковай сціпласці амаль нічога не засталося. Ён стаў заўсёднікам этапа Формулы-1 у Арабскіх Эміратах, а таксама захапіўся дарагімі матацыкламі. У 2012 годзе Віктар Лукашенко разам з сынам расійскага генпракурора Чайкі Артёмам заснаваў клуб аматараў Харлі-Дэвідсан пад назвай Iron Birds і дэвізам «Мы адна сям'я». Неўзабаве байкерамі парабіліся амаль усе сябры сына Лукашэнкі, уключаючы сілавікоў і чыноўнікаў, а таксама тыя, хто прагнуў знаёмстваў з уплывовымі людзьмі. Некалькі разоў у байкерскіх злётах браў удзел і Лукашенко старэйшы. Няблага жыла і вялікая сям'я Віктара Лукашэнкі. З 99 па 2013 гады у яго нарадзілася 4 дзяцей – Вікторыя, Александр, Валерія і Яраслаў. Увесь гэты час іх маці Лілія лічылася простым спецыялістам аб'яднання Белмастацпромыслы, якой уваходзіла ў бізнес-імперыю кіраўніцтва справамі прэзідэнта. У дэкрэце нявестка кіраўніка Беларусі полюбіла паездкі за мяжу. Спачатку яна з мужам лятала на адпачынак 1-2 разы на год звычайнымі рэйсамі Белавія, але з часам апетыты раслі, і ў 2010 годзе колькасць пералётаў дасягнула піку. 16 паездак, прычым лятала сям'я старэйшага сына Лукашэнкі выключна на прыватных самалётах. Гэта былі ці то ўрадавыя джеты, ці тыя, што давалі алігархі, якія ў розны час мелі інтарэсы ў Беларусі. Лілія Лукашенко брала з сабой на борт сябровак, сваякоў мужа, сваіх сваякоў і нават свякроў Галіну. Каб галоўнай сям'і краіны было яшчэ прасцей вандраваць, усім яе членам зрабілі дыпламатычныя пашпарты, а для бяспекі іх суправаджалі супрацоўнікі службы бяспекі прэзідэнта. Геаграфія ўражвае: Кіпр, Егіпет, Чарнагорыя, Швейцарія, Катар, Турцыя, Арабскія Эміраты і Грэцыя. Сярод пасажыраў такіх вандровак былі Павел Тапузідзіс, Мікалай Верабей, Алексей Алексін ды Александр Зайцаў. Гэтых людзей называюць кашалькамі Лукашэнкі, а апошняга з Віктарам звязваюць гады сумеснай працы ў Радзе бяспекі, сяброўскія стасункі і супольныя інтарэсы ў экспарце зброі. Вядома, пасля выхаду з дэкрэту заставацца на непрэстыжнай пасадзе Ліліі Лукашенко было не па статусе. У 2016-17 гадах яна працавала намесніцай дырэктара кампаніі Дана Астра, якая будуе комплекс Мінск-Свет. А пазней стала кіраўніцай галерэі сучаснага мастацтва Арт-хаус, якая знаходзіцца ў гандлёвым цэнтры Дана Мол. Прычым цікава, што валодае гэтай галерэі чамусьці кіпрская афшорная кампанія. У 2019 годзе Віктар Лукашенко атрымаў яшчэ адну пасаду
Яго абралі віцэ-прэзідэнтам Нацыянальнага алімпійскага камітэта, якім на той момант кіраваў яго бацька. Праз 2 гады, калі пад ціскам санкцый Лукашенка-старэйшы быў вымушаны сысці, прэзідэнтам стаў якраз Віктар. Прычым на безальтэрнатыўных выбарах кіраўніка НАК Александр Лукашенко нечакана закрануў тэму транзіту ўлады. Много же вы слышите разговоров, транзит власти. Вот тут сейчас Лукашенко старшему как минимум передаст власть, он будет править в стране. Я часто говорил, что в нашей семье это никогда не обсуждалось и обсуждаться не может. Потому что ни один мой ребенок президентом в Беларуси не будет после меня. И Виктор, если вы его изберете, не будет государственным служащим. Он сегодня же будет уволен с должности помощника президента по национальной безопасности со всеми вытекающими отсюда последствиями. Віктар Лукашенка, які выглядаў у той дзень крыху разгубленым, адразу пасля новага прызначэння страціў пасаду куратара сілавых ведомстваў, якую займаў 16 гадоў. У якасці падзякі бацька выпісаў яму генеральскія пагоны. Але паніжэнне выглядала рэакцыяй Лукашэнкі-старэйшага на паводзіны сына падчас пратэстаў 2020 года. Вечарам у дзень галасавання 9 жніўня з Мінска ў турэцкі Бодрум вылецеў прыватны самалёт, якім часта карысталася галоўная сям'я краіны, але пераважна Віктар Лукашенка. Хто дакладна быў на борце, невядома, але хутка папаўзлі чуткі, што Віктар такім чынам вывез сваю сям'ю з Беларусі. Самалёт вярнуўся ў Мінск толькі праз 4 дні пасля таго, як Александр Лукашенка асабіста заявіў, што нікуды не ўцякаў. Віктар аб'явіўся на публіцы 28 жніўня на праўладным велапрабегу, на які сагналі сілавікоў і чыноўнікаў. А ў каментарі расійскай прапагандзе заявіў пра неабходнасць перамоваў двух бакоў. Знаете, надо взять себя в руки, размыслить хорошо, подумать и прийти к правильному выводу. Хорошо, когда разные мнения. Я не сторонник единого какого-то. Очень даже хорошо. Я всегда хотел бы, чтобы у нас разные мнения были и не совсем так рядышком идущие. Прычым гэты даволі міралюбны каментар з'явіўся праз некалькі дзён пасля таго, як Лукашенка-старэйшы разам з Колем бегаў па сваёй рэзідэнцыі з аўтаматам і называў пратэстоўцаў пацукамі. Ці не стаў раптоўны перавод Віктара выключна ў спорт своеасаблівым пакараннем за той самы каментар? Вялікая загадка. Але ж па выніку 2020 года атрымалася, што Александр Лукашенка даў яшчэ больш улады сілавікам, адначасова прыбраўшы з сілавой сферы свайго старэйшага сына. Сёння Віктар Лукашенка застаецца кіраўніком Нацыянальнага алімпійскага камітэта. З-за палітыкі са ўдзелу ў вайне ва ўкраіне беларускі спорт з прадмета асаблівага гонару ўлады ператварыўся ў сферу аўтсайдар. Пра санкцыі ездзіць на алімпіяды Віктар не можа, і яму застаюцца турніры ў розных рэгіёнах Расіі, а таксама фестывалі ў Беларусі. Па іроніі лёсу, ён паўтарыў шлях свайго бацькі, стаўшы прэзідэнтам, якога не прызнае сусветная супольнасць. Бо Міжнародны алімпійскі камітэт адмовіўся прызнаваць Віктара Лукашенка ў якасці кіраўніка беларускага алімпійскага руху. Акрамя таго, ён адказвае за некаторыя важныя кулуарныя справы, якія яго бацька, падобна, баіцца даверыць камусьці іншаму. Так, яшчэ з пачатку 2000-х і па сёння старэйшы сын Лукашэнкі асабіста курыруе адносіны з Аб'яднанымі Арабскімі Эміратамі. Нядаўна Александр Лукашенко прыняў цэлы шэраг паправак і законаў, паклапаціўшыся такім чынам пра ўсю сваю вялікую сям'ю. Яго сыны, іх жонкі і дзеці у выпадку смерці Лукашэнкі-старэйшага будуць пажыццёва штомесяц атрымліваць прэзідэнцкі заробак. Сёння гэта каля $4,500. Таксама новыя законы забараняюць прыцягваць любога з лукашэнак да крымінальнай адказнасці. Аднойчы Александр Лукашенко ў інтэрв'ю расказаў пра адну з размоў са старэйшым сынам. Той нібыта задаў яму пытанне, якое тычыцца ягонай палітычнай будучыні. Цытата: «Калі цябе не абяруць, як і дзе мы будзем жыць?» Пажылы дыктатар на захадзе сваёй палітычнай кар'еры абклаў сваіх блізкіх законамі, вартасці якіх ён жа абнуліў сваёй уладай. Але якім будзе жыццё ў Беларусі без Лукашэнкі для яго сваякоў? Вялікае пытанне. Можа быць, гэта скончыцца яшчэ адным замежным палётам ягонага сямейства, але на гэты раз у адзін канец.